Адзенне з апельсінавай лупіны ўжо прадаецца. Пакуль вы п'еце свой ранішні сок, з яго адходаў робяць тканіну. Італійскі матэрыял Orange Fiber робіць якраз са жмыху пасля вытворчасці апельсінавага соку. З лупіння выцягваюць цэлюлозу, перапрацоўваюць яе ў валакно і атрымліваецца лёгкая тканіна, падобная да дэніму. З яе ўжо шылі калекцыі, напрыклад, брэнд Марка Пола. А вось яшчэ больш дзіўны прыклад. Лонданскі дызайнер Рахат Рай зрабіў тапкі з пылу. Ён сабраў пыл пыласосам, ачысціў яго, спрасаваў, зрабіў дэзінфекцыю і ўмацаваў латэксам. Атрымалася тканіна, з якой пашылі хатнія тапкі. Пакуль гэта толькі эксперымент, але ідэя простая. Нават то, што мы лічым смеццем, можа стаць рэсурсам. У моднай індустрыі штогод утвараюцца мільёны тон адходаў, і дызайнеры ўсё часцей шукаюць новыя матэрыялы. Яшчэ больш навін пра экалогію і зялёныя трэнды чытайце на партале greenbelarus.info.